Усім прывітанне, у студыі Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І з намі на сувязі кіраўнік цэнтра еўрапейскі дыялог, дарадца Святланы Ціхановскай па парламенцкім супрацоўніцтве і канстытуцыйнай рэформе Анатоль Лябедзька. Добрый дзень, спадар Анатоль. Вітанне. Ну, я сёння хацеў бы з вами пагаварыць найперш як з кіраўніком цэнтра еўрапейскі дыялог, ну так, як с экспертам найперш, але я думаю, что і астатнія грані вашай прафесійнай дзейнасці сённяшняй мы таксама закранем. І ведаеце, пачнем усё ж таки з пытання, якое таксама, як толькі мы выставілі анонс, што будете вы у нас в эфиры, нам адразу першае, што написали, гэта чаму Анатоль Лябедзька не ўваходзіць ні ў адзін выбарчы спіс па выбарах у коордынацыйную раду. Чаму вы не удзельнічаеце? Можна заўважыць, што я не быў чальцом ні першага, ні другога складу коордынацыйнай рады. Таму можна сказаць, што тут ужо ёсць пэўная пераемнасць. Ну, а калі гаварыць шчыра, то я мяркую, што моя прысутнасць у коордынацыйнай рады не дадае нейкай вартасці мне асабіста. А вось я магу даць нейкі пазітыў, нейкія рэкамендацыі, нейкую пазітыўную састаўляючую коордынацыйнай рады, не з'яўляючыся яе чальцом. Ну і да таго ж ужо той час, калі не варта расплёсквацца. Я зараз канцэнтруюся на некалькіх накірунках, якія я лічу актуальнымі, важнымі. Гэта парламенцкая супраца, і гэтым займаюся багата часу, і мы тут маем і пэўны поспех, і крытэрыі, якімі можна вызначаць як крокі наперад, так і нейкія паразы. А другі накірунак — гэта пазітыўная альтэрнатыва. Я застаюся аптымістам, што прыйдзе час Беларусі без Лукашэнкі, і нам патрэбная будзе пазітыўная альтэрнатыва, і ў залежнасці ад таго, як мы да гэтага падрыхтуемся, мы будзем альбо паспяховымі, альбо ў чарговы раз наб'ем шышкі на галаве. Вось такія тлумачэнні, чаму мяне няма ні ў адным з спісаў, якія балатуюцца ў коордынацыйную раду. Ну, безумоўна, гэта ваш выбор, ваше бачанне, але вот калі ўзяць, ну, напрыклад, ваш даўні паплечнік па аб'яднанай грамадзянскай партыі Александр Добравольскі, ён застаецца, і я думаю, што мае добрую такую пласт працы ў якасці палітычнага дарадцы Ціхановскай, і ў той жа час ён зараз і ўзначальвае выбарчы спіс по выборах у коордынацыйную раду. Я уже не кажу про латушку, які ўвогуле тут невядома на якой колькасці крэслаў сядзіць адначасова, яшчэ не супраць подставіць сабе і крэсла дэлегата коордынацыйнай рады. Так что, можа быть, і вы б справіліся. Я думаю, я буду карысны парадамі для тых, хто балатуецца. І для мяне вельмі важна, думаю, і для наших гледачоў ўсё ж таки адказ на пытанне, а што такое коордынацыйная рада? Вось зараз трэці склад, мы так і не атрымалі канчатковы варыянт адказа на гэтае пытанне. Што такое коордынацыйная рада? А адказа на гэта пытанне залежыць шмат што. А вы маеце адказ на гэта пытанне? Ну, мне не хапае, мне бракуе, вот вы мне прадставілі как эксперта вось этой дыскусіі. Яна павінна прысутнічаць і ў медыа, пакуль я бачу толькі нейкія такія варыянты. Ну, напрыклад, узгаданы той же Добравольскі, той же Латушка глядзяць на коордынацыйную раду як на протапарламент. Напрыклад, Прокопіў кажа, што нам ні ў якім разе не патрэбна коордынацыйная рада як протапарламент, які распрацоўвае нейкія рэформы, які прымае нейкія праекты законаў. Ён бачыць у коордынацыйнай радзе гаварыльню. Ну, гэта як вот для пачатка дыскусіі, мне падаецца, гэта цікава, але трэба было, каб кожны ліст вызначыўся, што для іх коордынацыйная рада. Для мяне на сённяшні дзень гэта ўсё ж такі кандыдат у протапарламент. Кандыдат у протапарламент. Гэта, ну, прыкладна так, калі нейкія аналогіі больш зразумелыя, як Грузія кандыдат у еўрапейскі звяз. Мы ведаем, што такое еўрапейскі звяз, як ён функцыянуе, што ён мусіць рабіць, якія яго паўнамоцтвы, дзе палягае адказнасць
і мне б хацелася, каб такая ж яснасць была ў адносінах да каардынацыйнай рады. Вот каб былі зафіксаваны недзе на паперы, але потым мы б ужо ацэньвалі, выбаршчыкі пацэньвалі, ці стаў гэты кандыдат паўнавартасным чальцом, бо тая ж самая Грузія можа так і застацца вечным кандыдатам. Так што я б назваў гэта кандыдат у протапарламент, но і, магчыма, такой акадэміяй навучання, таму што нам за 30 гадоў адсутнасці парламента сапраўднага бракуе, канешне, і ведаў, і палітычнай культуры, і разумення, як функцыянуе прынцып падзелу уладаў. То вот тыя людзі, якія б туды прыйшлі, яны б гэтаму вучыліся, бо, відаць, там бадай што адзін Дабравольскі мае досвед працы ў сапраўдным парламенце, і вось адсутнасць такіх людзей якраз і было вялікім мінусам папярэдніх двух кадэнцый каардынацыйнай рады. Таму, падсумоўваючы, кандыдат у протапарламенты і такая акадэмія навучання. І узнікае тады адразу неяк такое стаўленне, як да дзіцячага садка. Што значыцца акадэмія там протапарламента? Вам трэба вучыцца, тады, па-першае, не рабіце з гэтага такое, што нам абавязкова трэба, прыйдзіце ўсе, таму што вот без гэтага нам ніяк, адказнасці, гэтак далей. Навошта пра гэта гаварыць, калі гэта акадэмія? Па-другое, калі вам трэба вучыцца, ёсць розныя там школкі, нейкія курсы, нейкія яшчэ, там у Усава свая паліталагічная акадэмія, у Беластоку таксама ва універсітэце ў мясцовым ёсць для беларусаў, вучаць Куль Сільвестрава спадарня вучыць, ёсць, здаецца, у Міленкевіча у свабодным універсітэце таксама. Ідзіце і вучыцеся, што вы нам тут зараз носіце і заклікаеце, што вот нам без гэтага, усім беларусам без гэтага ніяк. Зміцер, вы зараз намалявалі якраз вось такую крайнюю радыкальную пазіцыю, але ёсць яшчэ і другая, яна, відаць, больш напружвае. Я не глядзеў усе праграмы, цалкам не бачыў, але я бачыў фрагменты праграм, заяў, з якімі выступаюць лідары спісаў. Ведаеце, што аб'ядноўвае ўсіх удзельнікаў гэтай выбарчай кампаніі? Это тое, што лічыльнік палітычнага гейзера зашкальвае. Вось папулізм, ён настолькі там багата прысутнічае, што ў мяне калі-нікалі ўзнікаюць аналогіі з беларускім сённяшнім рэжымам. Вось просто завалена папулізмам. І гэта больш дрэнная перспектыва. Бо калі людзі чуюць, мы гэта зробім, мы і тут мастакі, і тут мы можам плячо паставіць, і вось тут вам дадзім вынікі. А пасля, по факту, атрымоўваецца, што для гэтага няма ні ресурсаў, ні кампетэнцый, і по-рознаму наогул разумеюць, дзеля чаго створана каардынацыйная рада. І вось тут пачнецца яшчэ адзін прыступ расчаравання. Мы і так прыйшлі да гэтых выбараў, так скажам, з нулявым пазітыўным рэйтынгам і ўспрыняццём. І гэта ёсць праблема. Таму, так, я за тое, каб мы, магчыма, сціпла напісалі функцыі паўнамоцтвы, але тое, што будзе адпавядаць рэальнасці, тое, што будзе адпавядаць рэчаіснасці. Нам насамрэч патрэбна напрацоўкі рэформы для новай Беларусі. У нас не будзе вось гэтага часу, які ёсць, ці быў там, напрыклад, у той жа Літвы, у той жа Польшы, там, ці сёння у Малдовы, ці у Сакартвела, у Грузіі. Не будзе гэтага часу. У нас будзе прыкладна паўгады. Вось тое, што мы за гэты час, за паўгады прымем як рэформы, это датычыцца і візіі самой краіны, канстытуцыйнай рэформы, гэта канкрэтныя праекты законаў, якія датычаць і эканомікі, і сацыяльных сфераў, і правоў чалавека. Бо мы ж зыходзім з таго, што ў новай Беларусі закон будзе законам прамога дзеяння. Што напісана на паперы, то і будзе на практыцы. Вось сэнс будзе мець нават одно слово, нават коска. А для гэтага патрэбна вялікая праца, велічэзны аб'ём працы. І гэтым мусіць займацца у тым ліку і каардынацыйная рада. Яна мусіць быць месцам, дзе вось гэтыя дэбаты, дыскусіі, абмеркаванне і прыняццё. А людзі, выбаршчыкі, якія і ў Беларусі сёння, і за межамі Беларусі, ведаюць, што ёсць, напрыклад, там нейкія сайты на Новай Беларусі, я туды зайшоў, я паглядзеў, што мяне чакае ў Новай Беларусі.
і я ведаю что гэта не просто мы абмеркавалі з вялікай колькасцю людзей, але мы гэта узгаднілі, і это азначае что не будзе там ні года, ні 2, ні 5, что мы давайте яшчэ нешта будем абмяркоўваць паўгады, мы гэта прымаем, і мы тады імкнемся дагнаць тых хто пайшоў далёка наперад. Вот гэта галоўная функція. Ну а навучанне яно ж у координацыйнай радзе яно такое практычнае навучанне. Так школкі ёсць і палітолагі нейкія ёсць і все астатняе гэта прысутнічае, але мы кажам менавіта якраз як протапарламент. Я не быў прыхільнікам з такой вялікай колькасці тых дэлегатаў, там аж 80 чалавек, але напрыклад калі было там 20-30 іх рэальна збіраць у рэжыме офлайна, напрыклад сабраць у сем'і Літвы праз нейкі час у Бундестагу Нямецчыны дамовіцца, каб яны адчувалі што такое парламент, як гэта працуе, каб яны мелі супрацу з гэтымі калегамі, каб яны мелі пэўны статус у міжнародных парламенцкіх арганізацыях, хай яны там не галасуюць, але хай яны там удзельнічаць у працы камітэтаў, якія ёсць у парламенцкай асамблеі БСЕ, у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы і еўрапейскім парламенце. Усё гэта можна дамовіцца, каб беларусы мелі там статус наглядальніка. Гэта практыка, гэта нічым не заменіш. Вось не толькі пісаць, не толькі працаваць з экспертамі, але і адпрацоўваць вот гэтыя механізмы на практыцы, бо падкрэсліваю, адным з галоўных мінусаў папярэдніх 2 кадэнцый была вот адсутнасць жадання быць гэтым протапарламентам. І там займаліся хто чым. Пераўтварылі гэта вот у нейкі такі міжсабойчык, у нейкую такую парасонавую арганізацыю нейкіх маленькіх групаў з карпаратыўнымі інтарэсамі. Ну я нават не ведаю, але ўсё ж таки я задам гэтае пытанне, хаця вы фактычна на яго зараз і адказалі, але можа больш канкрэтна, а не вот так вот шырака. Там вы, я думаю, чулі таксама гэтыя прэтэнзіі, ну ці скажем так, сумневы ад пэўнай часткі беларускага грамадства про тое, што я не разумею, навошта нам сёння гэтая координацыйная рада увогуле. Ну мы разумеем, что можа быць там трэба там дзе будуць выхоўвацца новыя кадры, там такая навучальная акадэмія, як вы кажаце, і все астатнія дыскусіі, але ці сёння, ці час, ці вот цяпер менавіта нам гэтым трэба займацца? Менавіта сёння, менавіта цяпер, і можа нават лепш, каб мы гэта рабілі учора. Так, ведаеце, альтэрнатыва тут ёсць толькі адна. Калі мы говорим про нейкія перамены, то мы мусім быць зараз ва Ўкраіне і абараняць там будучыню в Беларусі. Але глядзіце, колькі там беларусаў. Іх куды больш, чым прадстаўнікаў іншых нацый, але гэта явно не ўсе беларусы. То что это означае? Мы будем глядзець і чакаць, что там чым завершыцца. Я заходжу з таго, что ўсё ж таки лінія фронта яна больш доўгая і працяглая, чым непасрэдна тое, что ва Ўкраіне. І на фронте зараз і возьмите медыа, потому что інфармацыйная вайна гэта вайна, і там патрэбна таксама, каб былі падрыхтаваныя людзі. Таксама часткай гэтага фронта з'яўляюцца праваабаронцы, якія абараняюць людзей, якія прайшлі праз рэпрэсіі. Гэта таксама частка фронта. І для мяне часткай гэтага фронта якраз вот это выпрацоўка пазітыўнай альтэрнатывы рэформаў для новай Беларусі. І калі ёсць людзі, якія здольны гэта рабіць, могуць самаарганізавацца, могуць пісаць рэформы, могуць ладзіць экспертызу, то гэта трэба рабіць. Просто тут вот выпадае з гэтай лініі фронта значная частка беларусаў, якія заўсёды крытыкуюць усё. Вот яны просто глядяць на прозвішчы. Твоё прозвішча як так? Окей, Ціхановская, все, значит дрэнна. Неважно, что ты робіш. Ты там привозишь 800 тысяч і стварэнне фонда падтрымкі палітвязняў, усё роўна знойдуцца людзі, якія скажуць: о не, это дрэнная справа, бо украдуць гэтыя грошы. Но это толькі адзін прыклад. Таму трэба зыходзіць з таго, што будучыня будзе, будучыня і Беларусь без Лукашэнкі, і мы мусім быць падрыхтаваныя да рэформаў. І вот гэты портфель мусіла б напаўняць і координацыйная рада, далучаючы да гэтай працы, падкрэсліваю, усіх беларусаў, якія зацікаўлены ў гэтым, падключаць да працы экспертаў, як беларускіх, так і міжнародных. Не трэба выдумваць ровар.
многія рэформы ўжо рэалізованы паспяхова у той жа Польшы, у той жа Эстоніі, у той жа Чэхіі, але трэба вывучаць, трэба гэта спалучаць з нашай рэчаіснасцю. Я падкрэсліваю, што я разумею людзей, якія не варацца ў гэтым соку, і ім цяжка зразумець, магчыма, што гэта і з'яўляецца нейкім важным, галоўным. Але паверце, вот я зараз акунуўся ў апошні час у працу з экспертамі. У нас, напрыклад, закон аб мясцовым самакіраванні, які мы зараз распрацоўваем, мы з жніўня будзе год, як працуем над гэтым праектам закона. Падкрэсліваю, амаль год. Кожны тыдзень людзі сядзяць вечарамі, трацяць свой час, там і літоўцы, і украінцы, і, натуральна, беларусы, і пішуць фармулёўкі. Калі-нікалі там 2 гадзіны толькі на один радок, як яго правильно запісаць, каб ён спрацаваў дзеля людзей, каб мы улічылі памылкі сённяшняга дня. Гэта велічэзная праца. І я вот разглядаў Координацыйную раду, што яе галоўная якраз накірунак дзейнасці выпрацоўваць пазітыўную альтэрнатыву, рэформы і вучыцца самім і вучыць людзей, бо без кадраў таксама нехта ж мусіць прафесійна рэалізоўваць тое, што будзе напрацавана. Мне ведаеце, што спадар Анатоль зараз спадабалася, што вы гаварылі і нейкім там дзіўным чынам самі сабе ставілі лайки. Вот яны тут показываліся на экране. Знаете, по прынцыпу сам сябе не пахваліш, сам сабе не палайкаеш. Але я вот зараз здыму гэты лайк таким пытанням. Вот глядзіце, вы сказали про тое, што варта было б гэтую структуру у такім выглядзе, як яна фармуецца цяпер, атрымаць раней. Але давайте прыгадаем, ініцыятыва перафарматавання ці, скажем, надання другога дыхання Координацыйнай радзе, створанай у 2020 годзе, было агучанае Святланай Ціхановскай падчас форуму у Вільні у 22 годзе. Чаму тады вы са сваім бачаннем, Александр Добровольскі, я думаю, што яго бачанне ад вашага у гэтым пытанні не адрозніваецца, як палітычны дарадца Ціхановскай, не падказалі адразу вось такі фармат, а зрабілі на год вот нейкае такое абы-што, которое, по ваших же словах, і я з вами згодны, звяло до нуля рэйтынг Координацыйнай рады. Ведаеце, прапанаваць рэарганізацыю, гэта як бы ёсць такое права Святланы Ціхановскай, але яна не мусіць падмяняць саму Координацыйную раду. І было прапанавана якраз, каб супольнасць грамадзянская далучылася да гэтага, бо шмат крытыкаў, але было магчымасць зайсці ў гэтыя адчыненыя дзверы і нешта прапанаваць. Тое, што атрымалася, то атрымалася. Атрымалася не самае лепшае, але мне падаецца, што зараз усё ж такі гэтую кампанію выцягваюць некалькі спісаў. Это спіс Латушкі, Добровольскага, вот заяўка, якую зрабіў Пол Каліноўскага. Вось калі не было гэтых 3 спісаў, то мне падаецца, што на выхадзе была б абсалютна тухлая справа. А зараз некае ажыўленне адбылося. Але разам з тым, хоць мы і гаворым пра прадстаўнічую структуру, трэба разумець, што некаторых фракцый там так і не будзе. Там не будзе фракцыі беларусы з Беларусі, там не будзе фракцыі беларусы палітвязні, якія сёння ў турмах. І там не будзе фракцыі расчараваных і пакрыўджаных. І тут трэба толькі правесці лінію такую, што 2 першыя хочуць, але не могуць. А вось третья фракцыя, яна можа, але не хоча. І я тут звяртаюся якраз да крытыкаў, тых, хто крытыкаваў, і я таксама у нечым крытыкую, але імкнуся рабіць гэта абсалютна канструктыўна. І калі я нешта крытыкую, то я прапановую, што можна зрабіць узамен. Дык вось многія тыя пакрыўджаныя, яны ўсё ж такі не прыйшлі у Координацыйную раду. А гэта магчымасць. Магчымасць, таму што не прызначае Ціхановская гэтыя спісы. Яна на гэта наогул не ўплывае. Яна наогул роўна удаленая ад усіх спісаў. Хаця самыя спісы, конечно, могуць быць значна бліжэй да Ціхановскай, там, да яе праграмы, і тыя, хто, магчыма, у 25 годзе, нават не ў 25 годзе, а ўжо вось у траўні стане апазіцыяй. Таму што не можа быць вот этой сітуацыі, якая была у папярэднім складзе. Трэба вельмі
трэба адразу зафіксаваць, што і хто з'яўляецца большасцю гэтай каардынацыйнай радзе. А гэта значыць і будзе несці адказнасць 2 гады наперадзе. І тыя, хто у меншасці. Гэта зноў жа таксама навука працаваць як у кааліцыі, ну і таксама вось гэта таксама экзамен, ці можам мы стварыць роўныя магчымасці для тых, хто акажацца ў апазіцыі ў каардынацыйнай радзе. Ну давайте называть рэчы сваімі імёнамі. Вы як палітык так абышлі бокам, я не палітык, таму я могу сказаць прама. Размова ідзе, да прыкладу, пра вольную Беларусь на чале з Зяноном Пазняком і Павлам Усавым, якія крытыкуюць пастаянна і ну все фактычна іншыя плыні дэмакратычных сілаў, але не ўдзельнічаюць у выбарах. Гэта і Цапкалы, гэта і Карач, гэта і пэўныя асобныя людзі. Іх рашэнне маюць права, дэмакратыя, але пра што гэта сведчыць? Можа, просто у людзей няма даверу і не бачуць сэнсу удзельнічаць у гэтай структуры. Але што губляе гэтая структура ад таго, што іх няма? Ну, яна не згубіць, нешта згубіць, так, нейкія дыскусіі яна згубіць. Але ж, ведаеце, все будзе вызначацца яшчэ ад таго, ці тыя, хто прыйдуць у каардынацыйную раду, яны пагодзяцца, што гэта вот протапарламент. Гэта такое стратэгічнае рашэнне. Тыя, хто не прыйшоў, ну, зараз пытанні трэба ставіць да іх. Такая магчымасць, падкрэсліваю, была. Чаму яны гэта не зрабілі? Мне таксама складана сказаць. Магчыма, людзі ўжо просто прызвычаіліся да нейкай такой функцыі крытыка на канаты. Яны павінны таксама быць. Пытанне толькі, ці не зашмат іх многа для сённяшняй Беларусі. У любым выпадку, калі мы говорим пра прадстаўніцтва, я сказаў, што гэта не будзе там на 100% прадстаўнічая структура, але тут алібі толькі у першых 2 груп, тыя, хто сядзяць у тарме, і тыя, хто ў Беларусі. Вот алібі у Пазняка, у Балкунца, у Карач у гэтай сітуацыі няма. У іх была магчымасць прыйсці са сваім спісам, у іх была магчымасць накіраваць сваіх людзей у выбарчую камісію, у іх была магчымасць ладзіць кампанію і прапановаць праграму, за якую прагаласавалі б большасць. Нават я не говорю ўжо там пра колькі там магло бы быць мега папулізма, там не пра гэта. Такая магчымасць была, яна не выкарыстана. У любым выпадку я б так ацэню, калі б не было вот некалькіх фракцый, якія я пералічыў, то хутчэй за ўсё ва ўсім гэтым прынялі б удзел некалькі тысяч чалавек. Зараз, калі гэта будзе там 10-10-20, то крытыкі будуць крытыкаваць, тыя, хто прымуць у гэтым удзел, будуць ацэньваць гэта станоўча. У любым выпадку по легітымнасці гэта структура, канешне ж, і блізка не падыходзіць да той легітымнасці, якая ёсць у Ціхановскай, і ёсць яшчэ адна структура ўсё ж такі, якая будзе мець значна большую легітымнасць, нягледзячы на тое, што час прайшоў. Гэта Верховны Савет 13-го склікання. Таму што па адным з артыкулаў Канстытуцыі 94-го года паўнамоцтвы дэпутата Верховнага Савета заканчваецца, калі будзе абраны новы склад парламента. А ён у нас так і не быў абраны за гэтыя 30 гадоў. То бок у Ціхановскай легітымнасць гэта мільёны людзей, якія галасавалі. Верховны Савет 13-го склікання гэта таксама мільёны выбаршчыкаў, якія прымалі удзел. Ну зараз, дай бог, калі будуць дзесяткі тысяч, але гэта таксама ўсё ж такі нейкая легітымнасць, не такая, як у Ціхановскай і Верховнага Савета, але яна ёсць. І гэта быў таксама маленькі шанец вось у пералічаных асобаў і палітычных груп, каб мець вось гэтую легітымнасць, хоць і маленькую. Ведаеце, вот у нас дакладней у Балкунца складаныя адносіны з намі, там з Еўрарадыё, але тым не менш, я заўсёды, дарэчы, Зміцер, калі глядзіш, заўсёды казаў і працягваю казаць, рознагалоссі, там рознае бачанне, гэта нармальна, але заўсёды чакаем, вот можаш прыйсці і выказаць сваю пазіцыю ў студыі Еўрарады. Але той же самы Балкунец, калі шло абмеркаванне, выпрацоўка вот этой сістэмы, як будзе праходзіць галасаванне, выбары ў каардынацыйную раду, абмеркаванне, вырашалі, як это ўсё будзе рабіцца, ён туды ўваходзіў у гэтую у склад гэтай групы, якая абмяркоўвала гэта ўсё. І наколькі я ведаю, потом асноўная яго была прэтэнзія, што
да яго меркавання, да яго аргументаў, да яго прапановаў ніякім чынам не прыслухоўваліся, все адкідывалася, ну і гэтак далей. І прычым, ладно, балкунец, я чуў і людзей з іншага флангу, якія таксама пра гэта казалі, што, маўляў, была нейкая свая фракцыя, сваё бачанне, прынялі рашэнне канчатковае па сістэме выбараў, якое не ўлічвае прапаноў ці зацікаўленасці і ввогуле аргументаў іншых бакоў. Можа, таму і не пашлі, таму што не бачыць, што іх меркаванне нейкім чынам улічваецца. Я думаю, што калі збіраюцца людзі з рознымі поглядамі, то гэта заўсёды і дыскусія, і можа нават і сварка, і трэба шукаць кампраміс. Дзе палягае гэты кампраміс, сказаць складана, але я ведаю тое, што прапанавалася з самага пачатку, прапанавалася самой каардынацыйнай рады, каб гэта было галасаванне не па прапарцыйнай фактычнай сістэме, не па палітычных спісах, а былі нейкія змешаныя варыянты, нейкія былі квоты, нейкае было галасаванне для 3 галасоў і гэтак далей, гэтак далей. 3 галасамі галасавання. Так вось, это было на пачатку. І тое, што зараз мы бачым, гэта істотна змянілася. І, як я разумею, гэта змянілася менавіта праз дыскусію, праз пошук нейкага кампраміса. І ён знойдзены. Калі вы лічыце, што толькі ваша пазіцыя, слова ў слове, яна павінна быць успрынята, тут натуральна, што вы ніколі не знойдзеце нейкае пагаднення, нейкага кампрамісу. Але па факце тое, што атрымоўваецца, усе ж у роўных умовах. І на сённяшні дзень і той же Латушка, і Дабравольскі, і Кабанаў, хто там яшчэ, і напрыклад, калі быў там спіс Балкунца, ці Пазняка, ці Карачы, яны мелі абсалютна аднолькавыя умовы. Іх людзі маглі быць у цэнтральнай выбарчай камісіі. І галасаванне было б усё роўна за ліст, яно не было такім чынам, што, напрыклад, ты прагаласаваў, і адразу 2 галасы пайшлі там Дабравольскаму ці Латушка. Не, гэта роўныя правілы. І гэта сістэма, яна, конечно, відаць, не ідэальная, але яна выглядае ўсё ж такі, як нейкі такі палітычны кампраміс, які даваў на выхадзе роўныя магчымасці абсалютна ўсім. Ну і мы бачым, што многое пачалася кампанія з таго ж скандала, калі не уключылі выбарчая камісія на пачатку ў спіс спадарню Коўшык, якая з'яўляецца адным з тварам выбарчага спіску «Еўрапейскі выбар». І велічэзнымі намаганнямі. І не таму, што там яна чалец кабінета, а просто, з усіх бакоў пачалі раздавацца ўжо галасы розных людзей, якія сказалі, што не трэба уподабляцца ўжо этой Ярмошыне. Это Ярмошына могла па фармальных прыкметах там некага не ўключаць. Але, вот бачыце, гэта адбылося з тым чалавекам, якога асацыююць з той же Ціхановскай, блізка да Ціхановскай. Так што роўныя умовы, і патрэбна было просто прыходзіць і змагацца. Значит, відаць, няма адчування сваёй сілы ці пераканання, што можна нарвацца на тое, што цябе не падтрымаюць, і тады ўжо ты не можаш дазваляць сабе вот такой крытыкі, як сёння. Можна крытыкаваць і ні за што не несці ніякай адказнасці. Канкрэтных відавочных перакананых крытыкаў там Ціхановскай, Латушкі, Франыка найперш Вячорка, які не ўдзельнічае, правда, ні ў адным спісе таксама, іх няма зараз у выбарах, і ўжо кажуць пра тое, што безумоўна у большай ці ў меншай ступені, але фактычна ўсе спісы яны такія праціхановскія, скажем так, у большай ці меншай ступені, як не кажу пра ўсіх. Але ці не атрымліваецца, ці не бачыцца вам, што гэта такая завуаляваная, а можа і не асоба, спроба офіса взять под контроль координацыйную раду? На мой погляд, тут якраз нас могуць чакаць пэўныя нечаканасці, і сітуацыя можа разгортацца па некалькіх сцэнарах. Я б не выключаў, напрыклад, сярод пераліку нейкіх выклікаў стварэнне большасці, такой ситуатыўнай большасці, напрыклад, Латушка і Прокоп'ев. Вось сёння гэта не бачыцца таким відавочным, але падкрэсліваю, такое магчыма быць. Вось мой аналіз таго, хто пайшоў, з якімі пасланнямі, ён гаворыць, што я
не выключаў такі сцэнар, тому что, напрыклад, Павел Латушка ён самы матываваны ў беларускай апозіцыі. Вот ён реально шмат працуе, і у яго ёсць пэўныя вынікі, у яго ёсць свая інфраструктура, ён ведае, чаго ён хоча. І вось гэта было зафіксавана, як толькі пайшлі першыя рэйтынгі, ну у яго атрымоўвалася мегафракцыя, якая атрымоўвае большасць. І вось у гэтым я бачу, напрыклад, выклікі і праблему. Таму што калі у цябе вось такая вялікая падтрымка, яна фіксуецца, а у цябе яшчэ ёсць і амбіцыі, то утвараецца вось такі раствор, такая гаручая змесь. І не ведаю, наколькі вот у гэтых умовах, напрыклад, можна кіраваць сваімі амбіцыямі. Ці не ўзнікне, напрыклад, у Паўла Латушкі, ну, спроба з каардынацыйнай рады якраз зрабіць нейкае нау, другое нау, якое яго больш умацоўвае як палітыка. Падкрэсліваю, на сённяшні дзень Пракоп'еў і Латушка, яны як бы на розных баках гэтага чоўна. Але што можа быць пад сітуацыю 2025 год? Трэба заходзіць з таго, што у 25-м годзе патрэбна чакаць масіраваную такую атаку на легітымнасць Ціхановскай, якая будзе заходзіць з Чырвонага дома і з Крамля. І вот гэта можа быць такое спалучэнне пад сітуацыю з інтарэсамі нават тых людзей, якія ўспрымаюцца як адзін у адносінах да другога як ворагі. Просто вот такі час, такія абставіны. Таму я не выключаў бы, што гэта можа быць якраз і каардынацыйная рада, якая можа быць і ў апазіцыі у адносінах да Святланы Ціхановскай. Падкрэсліваю, вось пры такім сцэнары, калі той же Латушка атрымоўвае мегападтрымку, стварае фракцыю большасці, і тут у яго ёсць спалучэнне інтарэсаў з Пракоп'ем, які ўжо заявіў, у прынцыпе, што трэба пераразмяркоўваць паўнамоцтвы. А дзе у каго гэтыя паўнамоцтвы? Святлана Ціхановская, значыць, трэба ў яе нешта забіраць. А якім чынам? Вось тут якраз могуць быць і розныя сітуацыі. А можа быць і той сцэнар, пра які вы, Зміцер, кажаце. Можа быць, калі падтрымка у нейкіх асноўных гульцоў гэтай выбарчай кампаніі будзе прыкладна аднолькавая. Калі, напрыклад, выбарцы Святланы Ціхановскай не праспяць гэтую кампанію, ці не махнуць на яе рукой і прыйдуць і прагаласуюць за тую ж фракцыю еўрапейскі выбар. І тады вось, калі там будуць прыкладна аднолькавыя фракцыі, то гэта якраз перадумова для стварэння такой большасці устойлівай. Але я думаю, што гэта якраз быў бы якраз вялікім плюсам, таму што нам патрэбна умацоўваць нашы пазіцыі на міжнароднай арэне і ў Беларусі, яны абсолютна невідавочныя. Таму вот зараз попыт на рэальнае яднанне праз адказнасць, ён ёсць. Ці будзе гэта рэалізавана? Паглядзім, час пакажа, але мне падаецца, што ўсё выглядае не так проста і не так адназначна. Тут два моманта хацелася б тады закрануць. Першае, для таго, каб такі ўплыў займець і перацягнуць частку паўнамоцтваў на, умоўна кажучы, там вот спікера каардынацыйнай рады, для гэтага патрэбна, ну і каб потым нешта з сябе ўяўляць, для гэтага трэба зрабіць каардынацыйную раду, падняць на ўзровень, калі яна будзе з сябе нешта ўяўляць. Калі да ёй будуць лічыцца, калі на яе будуць глядзець з павагай. Вы думаеце, это магчыма? Так, гэта выглядае авансам, але ў прынцыпе гэта магчыма. Глядзіце, што зрабіла тая ж самая Святлана Ціхановская і яе каманда для каардынацыйнай рады. Выдалі велічэзны аванс. Вось зараз на Мальце падпісана пагадненне паміж дэмакратычнымі сіламі і еўрапейскім парламентам. І там для каардынацыйнай рады прапісаны проста шыкоўныя умовы, тое, што яна з'яўляецца таксама прадстаўніком беларускага народа. Гэтага няма на сённяшні дзень. Это вялікі крэдыт даверу. Але пад вось гэтае адзенне на выраст можна працаваць. І патрэбна працаваць. У любом выпадку у каардынацыйнай рады ёсць міжнароднае прызнанне, міжнародная суб'ектнасць. Гэта вельмі важна. І гэта тая пляцоўка, з якой можна рухацца наперад. Падзеленае лідарства. Гэта праблема? Калі прыгадаць, асабліва памятаеце 2006-2007 год, і як там тады абазвалі гэтую ідэю, якое там было...
лідарства у Міленкевіча, калі там вырашылі спачатку ты, потым я, лідар, адзіны лідар апозіцыі. Ну, неважно. Так, мы разумеем, можа не ўсе наши гледачы разумеюць, але мы разумеем, пра што ідзе размова, калі Александр Міленкевіч быў лідарам падчас выбарчай кампаніі 2006 года, а пасля яе завяршэння адбыўся Кангрэс дэмакратычных сіл і быў уведзены інстытут сустаршынства. Не Міленкевіч лідар, а было некалькі чалавек, якія прэзентавалі Беларусь на міжнароднай арэне і ўнутры краіны. Ну так вось, гэта магчымы варыянт, які вы разглядаеце, калі будзе створана мегафракцыя, умоўна кажучы, вот это такого падзеленага лідарства, калі на аднолькавым узроўні, ну больш-менш, але ўжо не так, што вот ёсць Светлана Тихановская па прыняцці у сусветнай палітыцы і дзесьці там унізе усе астатнія, калі вот прыблізна на адным узроўні, вот такой перацягнуў кавалак сабе. Гэта праблема? Трэба прыняць да ведама, што вертыкаль Тихановскай не ідэальная, але аптымальная для ваеннага часу. Я думаю, што мала хто будзе зараз аспрэчваць сітуацыю, што мы у тым ліку з'яўляемся часткай вайны. І, канешне, падчас вайны ўсё не так. Не працуюць у поўнай ступені усе дэмакратычныя працэдуры, інструменты. Это выразна бачна зараз ва ўкраіне, і гэта тычыць для нас. Мы таксама на войне. Поэтому я подкрэсліваю, что вось тая конструкция, якая выклікае спрэчкі, яна не ідэальная, але падчас военнага часу яна найбольш аптымальная. Але у коордынацыйнай рады ёсць магчымасць, калі яна зафіксуе вось некалькі найважнейшых накірункаў і возьме за іх адказнасць і будзе працаваць, ну, welcome, калі ласка, наперад. Я говорю про ситуацию, калі вось амбіцыі без берагоў, калі гэта выкарыстоўваюць і той же Кремль, і беларускі чырвоны дом, тому что для іх легітымнасць Тихановскай гэта найбольшы выклік. І адрозненне вось паміж Тихановскай і часам 2006 года у наступным, што мы ж якраз усе ведаем, разумеем, што Тихановская реально выйграла прэзідэнцкія выборы. А ў 2006 годзе у нас такой пэўнасці не было, і фактаў і доказаў такога не было. А забраць эту легітымнасць у яе могуць толькі свабодныя сумленныя выборы. Вот пройдуць яны, напрыклад, там праз паўгода, окей. Калі іх не будзе, то вот эту легітымнасць забраць у яе немагчыма. І гэта разумее і Путін, і Лукашенко. І гэта для нас якраз з'яўляецца вялікім ресурсам. Усё астатняе, я разумею, што яно можа быць, але гэта нашы эмоцыі, нашы крыўды, наша, можа, нерэалізаванасць, але трэба падымацца над усім гэтым. І калі-нікалі проста прымаць нейкія рашэнні, магчыма, непапулярны для самого сябе, але калі мы думаем пра Беларусь, пра будучыню, то гэтым трэба кіравацца. Я хацеў бы спадзявацца, што ўсё ж такі коордынацыйная рада стане выйдзе з статуса кандыдат у протапарламент і стане сапраўдным протапарламентам, і яна насамрэч напрацуе вялікі пакет рэфармавання для новай Беларусі, абмяркуе з як мага большай колькасцю беларусаў, прапусціць праз усе міжнародныя экспертызы і узгодніць паміж рознымі палітычнымі групамі. Магчыма, не толькі тымі, якія сёння ў коордынацыйнай радзе, якія па тым ці іншых чынніках не дайшлі да яе. Бо я ведаю, некаторыя палітычныя партыі адмовіліся ад гэтага. Вот калі яна гэта зробіць, і калі гэты портфель вось можа прадэманстраваць людзям, то гэта ўжо можна паціснуць руку і сказаць, што вы не дарма там працавалі і нешта рабілі. Калі гэта вернецца да сітуацыі вось такой гаварыльні, як кажа Прокоп'ев, ну вот, значыць, там нейкі месяц другі яшчэ будзе цікавасць, а хто там які перл выкінуў, але потым гэта ўсё сціхне і ўсё вернецца да таго стану, які мы маем сёння, а ён нас не задавальняе.
Ну так, і тут уже мало залежыць ад таго, там типа там прызначаныя, выбраныя, але калі толку няма і вынікаў няма, то і цікавасці не будзе. Дзякуй, Вожык Патрыёт, нагадаў слова, выскочыла з галавы, вот, хаця не один раз ужываў яго, хтосьці назваў тую сітуацыю, якую спадар Анатоль назваў сустаршынства, ратацыйнае лідарства. Калі вось пабыў ты лідарам дэмакратычных сіл год, зараз я, і нехта мне казаў, не бяруся сцвярджаць, что так яно было, что аўтарам гэтага вот это сустаршынства ці ратацыйнага лідарства быў Анатоль Лябедзька. Праўда, неправда, не ведаю, ну а калі праўда, то значыцца, вот бачыце, зараз ён сказаў зусім іншае, калі мы абмяркоўвалі вот это падзеленае лідарства, значыцца, навучыла яго гісторыя чамусьці вот у гэтым накірунку. Ведаеце, я буду адстойваць тую пазіцыю, я не аўтар гэтага, потому что рашэнне якраз было калегіяльным. Ну, паверце, калі б, напрыклад, і не толькі ў 2006 годзе, напрыклад, калі ў 2001 годзе ці ў 2010 годзе вот было абсалютнае перакананне, што нейкі канкрэтны палітык, Канчарик, Міленкевич, хто там, Некляев, ён выйграў, ну, вы можете правесці прэсавую канферэнцыю, сказаць, што мы выйгралі гэтыя выбары. Але калі няма гэтага адчування ў грамадстве, калі людзі ў гэта не вераць, калі яны гэта не пабачылі на свае вочы там праз пратаколы, праз бюлетэні, нічога не зменіцца. Вось якраз унікальнасць сітуацыі 2020 года ў тым, што у нас было не толькі адчуванне, што мы выйгралі, але былі і доказы, і ў гэта паверыла большасць грамадзянаў Беларусі. Таму, ведаеце, сітуацыя як быццам падобныя, але якасць гэтай сітуацыі яна была абсалютна рознай. Таму вот давайте выкарыстоўваць, пра гэта гаворыць і Алесь Міленкевич, ён якраз таксама, як я і ён, мы прайшлі праз 2006 год, але скажу, што ну, я засяроджуся на пазітыўным. Мы там удзельнічалі у кангрэсе, які там, здаецца, 8 галасоў толькі саступіў Алесю, але мы далей разам праводзілі кампанію і падзялілі функцыі, ішлі разам. І я думаю, што вот гэта разам, гэта ключавое слово, якое павінна быць і зараз. Трэба, каб Координацыйная рада не ператваралася ў нейкі балаган гаварыльню, не ператварылася ў інструмент супрацьдзеяння таму, што робіць Ціхановская, а ўзяла нейкую зону адказнасці на сябе і ішла наперад. І гэта вот тое стаіць як задача. Ці атрымаецца, ці не, ну, час пакажа. Ну і у працяг можа быть трошку іншай тэмы, але пытанне ад Вожыка Патрыёта, а я ж абяцаў, што мы ўсё ж таки звернемся, а вы па міжпарламенцкім супрацоўніцтве, можна сказаць, адмысловіцы спецыяліст. Пытанне: у шматлікіх краінах ёсць групы за дэмакратычную Беларусь. Пры гэтым кажуць, што фокус на Беларусь прыцягвае толькі візіт Ціхановскай. Наколькі эфектыўныя гэтыя групы і на якіх вынікаў дасягнулі апошнім часам? Ну, ведаеце, трэба прызнаць, што якраз Светлана Ціхановская вельмі моцны інвестар стварэння такой групы. Ну, напрыклад, самая вялікая група ў парламенце Італіі. Ну, яна была, магчыма, мы знайшлі там 5-6 дэпутатаў, якім бы была цікавасць да Беларусі, але прыезд Ціхановскай, яе камунікацыі з Мелоні, яе звароты да дэпутатаў, вот вынік такі, што там 63 чалавекі дэпутаты, які ўвайшлі ў групу за дэмакратычную Беларусь. Што датычна вынікаў, наяўнасць самой групы гэта ўжо ёсць вынік. Это азначае, што калі ў парламенце з'явілася група за дэмакратычную Беларусь, там знікла, растварылася група па ўзаемадзеянню з лукашэнкаўскім так званым парламентам. І гэта ўжо вынік. Па-другое, ёсць, канешне, спецыфіка, ёсць розныя групы, ёсць больш матываваныя, менш матываваныя, але калі мы говорим пра вынікі, ну, самае свежае вось зараз тое, што у Літве. Год назад, дзякуючы групе за дэмакратычную Беларусь, мы перадолелі вета прэзідэнта краіны, вельмі папулярнага, які хутчэй за ўсё перабярэцца яшчэ на другі тэрмін. Нам трэба было набраць 71 галасоў, мы атрымалі 99. І гэта дзякуючы таму, што там ёсць тыя, хто лічыць сябе лабістам беларусаў, хто перажывае за Беларусь, хто імкнецца разабрацца ў беларускай праблематыцы. А ў гэтым годзе нам ужо патрэбна было, каб менш людзей прагаласавалі за папраўкі, якія пагаршаюць прававы стан беларусаў у Літве.
ізноў жа трэба было 71 голас набраць, а там ад 18 до 41 это максимум что набирали. Ізноў жа нашим локомотивом там была группа за демократичную Беларусь. Это прыклад одной краины, и по кожнаму по кожнай из 23 краін я могу говорить про некие прыклады, калі-нікалі яны датычаць вырашэння проблемы одного беларуса, але гэта ўжо вельмі добра. И подкрэсліваю саму наявность этой группы, это приводит до ситуации, что калі у беларуса проблемы и он грукае у дзверы парламента, там адчыняюць и он говорит: а давайте мы абмяркуем вот такое беларускае пытанне, и там он не бачыць здзіўлены твар, чаму пришли и говорить про Беларусь, потому что яны добровольно погодились працаваць по беларускаму кейсу. Зараз мы маем уже не просто асобныя группы у 23 парламентах и делегации в Европейском парламенте, мы их объединали у один альянс и спрабуем вот зараз займацца, ну так скажем, планаваннем на будучыню. Напрыклад, вось зараз абмярковаем разом с литовскими депутатами и кандидатами в депутаты в Европейский парламент, и польскими, и немецкими, каб загадзя провести такие мозговые штурмы и выпрацаваць стратегию, план дзеянняў для новой каденции депутатов Европейского парламента. Так что тут у целом вот это той накірунак, якім я займаюся, и з якім мы пачыналі нашу размову. Мне не патрэбна мець мандат чальца координацыйнай рады, але я могу якраз с сваёй невялічкай командой садзейнічаць, каб эти контакты, коммуникации координацыйнай рады с депутатскими группами только умацоўваліся, и каб мы вырашалі як мага больше беларускіх проблем и пытанняў, якіх цэлы вораг. Але одно на завершение, тут может быть от два пытання будзе, коротко по іх. Уявім сабе ситуацию по нейкай дамоўленасці сярод беларускага грамадства, дэмакратычных сілаў, там ці яшчэ што-небудзь. У кожную з гэтых групаў дэмакратычную Беларусь па ў парламентах па ўсім свеце стукаюцца прадстаўнік беларус і кажа: ёсць такое вось беларускае пытанне, палітвязні. Мы прыйшлі да высновы, што варта, каб ваши урады пачалі перамовы там ці да размовы ці яшчэ што з рэжымам Лукашэнкі па вызваленні палітвязняў. Як думаеце, спрацуе і якія перспектывы? Натуральна спрацуе, дзверы адчыняцца, вас пачуюць. Усё астатняе залежыць ад вялікай колькасці розных інструментаў, магчымасці, якая ёсць у той ці іншай краіны. Вось сказаць толькі што ёсць там група у парламенце, напрыклад, Гішпаніі ці Нямецчыны, і што это аўтаматычна вырашае усе беларускія пытанні, гэта неправда. Але тое, што яна дае магчымасць паставіць гэта пытанне ў повестку дня, вынесці на абмеркаванне там ці камітэта, ці пленарнага паседжання, так, але вот гаранты вам абсолютно ніхто не дасць. І для того, каб, ну, напрыклад, тое ж рашэнне, якое там прымалі ў сейме Літвы, ведаеце, сколькі на гэта патрачана часу, колькі выпіта там кубкаў гарбаты, кавы, сустрэчаў фармальных, нефармальных, велічэзная колькасць. Это ўсё роўна праца. І гэта залежыць, канешне, ад нас. Бо калі пачнуць грукацца ў дзверы дэпутацкай групы усе беларусы, якія там пражываюць у той ці іншай краіны альбо там за межаў гэтай краіны, то ну гэта таксама тупик. Ідэальны варыянт, калі ўсё ж такі ёсць вот такія структуры, як координацыйная рада, як Святлана Ціхановская і офіс, там як палітычныя партыі. І вот калі яны грукаюцца, калі яны збіраюць вот эти праблемы, якія ёсць у беларусаў, і з імі прыходзіць, вот тады верагоднасць гэта значна больш высокая. Но і многае залежыць ад актыўнасці самой дыаспоры у той ці іншай краіне. Яна мусіць быць заўважнай у кожнай краіне. Яна мусіць быць такой мабільнай. Выехала велічэзная колькасць людзей, а калі выходзіш на акцыі па тых жа палітвязнях, ты бачыш, што там десяткі ці сотні, але гэта не сотні тысяч, якія выехалі. Таму вот это трэба помніць усім, што калі мы еўрабеларусы, калі мы хочам прасоўваць беларускую повестку дня, то мы мусіць быць заўважнымі. А па пытаннях палітычных вязняў, ну, трэба зыходзіць з таго, што ўсё ж такі ключы ад там вязніцы не ў руках польскага там урада ці парламента Гіспаніі ці Святланы Ціхановскай. Тут патрэбна шырокая коаліцыя і ціск. Ёсць пэўныя інструменты,
але іх пакуль не вырашаюцца ўжываць, таму што гэта, відаць, адзін з апошніх інструментаў, калі перакрываць нейкія грузавыя потокі там для беларускага рэжыма. Усё астатняе гэта альбо дамовы, перамовы, альбо просто просьбы, заявы, дэкларацыі. Трэба рабіць тое, што можна. Вот стварэнне фонда падтрымкі палітвязняў, я лічу, это вельмі канкрэтны крок, які патрэбны зараз і цяпер. Бо да палітычнага вызвалення ўсіх палітвязняў, мне падаецца, яшчэ трэба зрабіць не адзін і не два крокі. Дякую вялікім. Ну і падсумоўваючы тэму коаардынацыйнай рады, вот тое, што мы казалі, вот што б вы маглі сказаць, вось такі зварот, вот зараз, а зараз фінальнае слово даецца Анатолію Лябедзьку, ён выходзіць на трыбуну і з гэтай нагоды звяртаецца да ўсіх з нагоды выбараў. Што б вы хацелі сказаць? Я хотел сказать, что давайте зробім вялікую коаліцыю уплыва і уціскаў на тых, хто пройдзе ў коаардынацыйную раду, каб яны хутчэй прынялі рашэнне, што яны хочуць ад кандыдацтва ў протапарламент стаць протапарламентам, падставіць плячо Святлане Ціхановскай і падрыхтаваць нас да таго часу, калі прыйдзе час рэформаў і пераменаў у Беларусі. Дякую вялікі. Анатолий Лябедзька быў з намі в эфіры. Ну што ж, выбор рабіць кожнаму з вас, але ну я маю на увазе пакуль галасаваць ці не галасаваць, але ўсё ж таки лепш нешта рабіць, чым нічога не рабіць. Таму ад гэтага залежыць, можа быць, прынамсі ёсць спадзеў, што ад гэтага залежыць, што нешта зменіцца. Дякую вялікім. Анатолий Лябедзька, Зміцер Лукашук, слухайце, глядзіце, подписывайтеся, расшэрвайце, ну і самі ведаеце, што рабіць далей. Жыве Беларусь. Жыве вечна.